У Мінску пуцінская палюбоўніца. У беларусаў замежжа новы пашпарт. А смерць былых лукашэнкаўскіх чыноўнікаў не заўважаюць і самі лукашэнкаўцы. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і галоўныя навіны выходных і 7 жніўня. У Мінск прыехала Аліна Кабаева. Былая алімпійская чэмпіёнка, якую лічаць ці то палюбоўніцай, ці то тайнай жонкай Уладзіміра Пуціна, пабывала на спартовых спаборніцтвах. Цяпер у Беларусі ідуць гульні краін СНД. На выступе гімнастак і прыехала Кабаева. Таксама яна сустрэлася з беларускім міністрам спорта Кавальчуком. Дарэчы, адкрываў гульні сам Лукашенка, які зноў не стрымаўся і пачаў крыць кепскі захад і расказваць, што гульні СНД будуць глядзець мільёны. Але пра ўзровень гульняў красамоўна кажа і тое, што галоўнай зоркай там стала цяперашняя пуцінская чыноўніца Кабаева і таксама спіс краін-удзельнікаў. Акрамя краін СНД у гульнях прымаюць удзел спартоўцы Венесуэлы, Пакістана, Егіпта, Ірана, Манголіі, Кубы і шэрагу іншых краін. У гэтыя дні прайшлі важныя мерапрыемствы беларускіх дэмакратычных сілаў. Каардынацыйная рада слухала справаздачы прадстаўнікоў аб'яднанага пераходнага кабінета, а ў Варшаве праходзіла канферэнцыя «Новая Беларусь». Падрабязна пра тое, што адбывалася і там вы можаце прачытаць на нашым сайце. Мы толькі коратка адзначым два моманты. Па-першае, Аляксандра Азарова знялі з пасады прадстаўніка кабінета па аднаўленні законнасці і правапарадку. Апошняе слова тут было за Ціхановскай. Яна гэтую адстаўку ухваліла. Пасля скандалу і расколу байпола гэта было і не дзіўна. Але ж у такога рашэння былі і крытыкі. Палітычны аналітык Артём Шрайбман выказаўся так, цытата: «Пры ўсіх пытаннях да Азарова прыбіраць яго пад ціскам грамадскай думкі, не чакаючы канца аўдыту, які самі ж выбралі формы вырашэння канфлікту, не самы паслядоўны крок. Працэдуры важней за ўсё, калі яны абараняюць тых, хто нам не падабаецца». Канец цытаты. Павел Латушка таксама задаецца пытаннем. Ёсць вялікая праблема. Гэта недахоп чалавечых рэсурсаў. Маўляў, хто будзе на месцы Азарова, хто гатовы прыняць ягоныя абавязкі. Цяпер Азарову шукаюць замену, а сам ён кажа, што працягне займацца планам перамога. Другі момант адбыўся на канферэнцыі «Новая Беларусь». Там паказалі праект пашпарта для беларусаў-эмігрантаў, якія не могуць атрымаць дакумент ад беларускіх уладаў. Новы пашпарт не сіні, а чырвоны. На вокладцы пагоня. Унутры гімн БНР мы выйдзем шчыльнымі радамі. На развароце вядомая карціна Шагала над горадам. Яе будзе бачна толькі пад ультрафіялетам. Выкарыстоўваюцца дзве мовы: беларуская кірыліцай і лацінкай і англійская. Рускай мовы няма. Аб'яднаны пераходны кабінет хоча дамовіцца з Еўрасаюзам, каб такі пашпарт прызнаваўся як пасведчанне асобы ў межах шэнгенскай зоны. Цяпер пра гэта ідуць перамовы з урадамі еўрапейскіх краін. Само сабою, пашпарт адразу атрымаў сваю порцыю крытыкі. Пачынаючы ад самага банальнага «А чаму чырвоны?» і да прэтэнзій «А навошта там беларуская лацінка і гімн БНР?». Але ж акрамя сур'ёзных пытанняў былі і вясёлыя. Гумарысты адразу ж забілі ў званы. Чаму на карціне Шагала абрэзалі мужика, які спраўляе свае патрэбы пад плотам? Што за цэнзура? Куды глядзіць Рада культуры? Усе выходныя з'яўлялася супярэчлівая інфармацыя пра абстрэл Украіны ракетамі, якія запускаліся з тэрыторыі Беларусі. У суботу 5 жніўня адбылася адна з самых масіраваных атак на Украіну. Яе галоўнай цэллю быў аэрадром у Хмельніцкай вобласці, дзе базуюцца украінскія штурмавікі Су-24, носьбіты ракет «Шторм Шэдоу». Расія выкарыстала амаль 3 дзясяткі дронаў шахедаў і столькі ж крылатых ракет. Пра тое, што ракеты «Кінжал» б'юць з Беларусі, паведамілі паветраныя сілы ЗСУ. Пазней полк Кастуся Каліновскага абверг гэтую заяву, а украінская разведка заявіла, што Расія магла імітаваць пускі ракет з тэрыторыі Беларусі з мэтай правакацыі. Так што хаця б да гэтага Беларусь дачынення не мае. Тым часам абстрэл не абышоўся без ахвяр. У Купянску ракета трапіла ў цэнтр пералівання крыві. Там ёсць загінулыя. На вайне загінулі яшчэ двое беларусаў, прычым з розных бакоў. 5 жніўня стала вядома, што загінуў беларускі добраахвотнік, які ваяваў за свабоду Беларусі і Украіны ў шэрагах другога інтэрнацыянальнага легіёна. Яго імя і пазыўны пакуль не называюцца. А 6 жніўня з'явілася інфармацыя пра смерць беларуса, які ваяваў на баку расійскіх акупантаў. Гэта Сергей Ланавенка з пазыўным «Бульба». Ён былы дэсантнік, які даўно тапіў за рускі свет і нават хадзіў па Мінску ў майцы ДНР.
за што аднойчы і атрымаў па твары. Калі пачалася вайна, Ланавенка паехаў на акупаваныя Расіяй тэрыторыі нібыта займацца гуманітарнай дапамогай, але ў выніку і сам узяў у рукі зброю, а цяпер і аддаў жыццё за хворыя фантазіі Пуціна. Пакуль Расія забівае людзей ва ўкраіне, беларус Улад Бумага адкрывае ў Расіі чарговы бізнес. Цяпер гэта сетка піцэрый пад назвай А4 піца. Плануецца адкрыць аж 123 кропкі. Бумага не выказваўся за вайну, але ніколі і не выступаў супраць яе. Нядаўна ж блогера заўважылі на пецярбургскім міжнародным эканамічным форуме. Там Улад Бумага танцаваў у кампаніі расійскага рэпера Тимати і Філіпа Кіркорава, якія вядомыя сваёй падтрымкай вайны і Пуціна. 5 жніўня памёр былы лукашэнкаўскі паплечнік Леонід Козік. У канцы 90-х, пачатку 2000-х ён быў намеснікам прэм'ера, затым намеснікам кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі. Пасля аж 12 гадоў кіраваў праўладнымі прафсаюзамі. У 14-м годзе Козіка проста адправілі на пенсію, хаця звычайна чыноўніку такога ўзроўню даюць нейкую сінекуру. Цяпер жа яго сыход нават не заўважылі лукашэнкаўскія СМІ. Пра смерць былога чыноўніка і развітанне з ім яны напісалі толькі сёння. І тое, пасля таго, як на маўчанне звярнула ўвагу незалежная прэса. Як добра адзначыў гісторык Алесь Пашкевіч, такое стаўленне лукашэнкаўцаў да сваіх лепш за ўсё характарызуецца трошкі непрыстойнай народнай прымаўкай. Служы пану верне, а ён табе перне. Калі вы чакалі, што рэпрэсіі хутка сціхнуць, то можаце не чакаць. Намеснік начальніка губазіка Міхаіл Бедункевіч расказаў Азаронку, што нельга спыніць пераслед беларусаў па палітычных прычынах. Бедункевіч лічыць, што без рэпрэсій узнікнуць і запрацуюць нейкія схаваныя ячэйкі. Таму ён абяцае працягваць расправы і абяцае, цытата, калі яшчэ да кагосьці не дайшлі, то гэта не значыць, што яны невядомыя. Проста, магчыма, цяпер гэтага не трэба рабіць. Канец цытаты. Таксама ў гэтым рэпартажы можна заўважыць, што беларускія сілавікі вешаюць на сцены і дзверы сваіх кабінетаў. Нічога беларускага там няма. Затое ёсць партрэты Сталіна, расійскія сцягі і плакаты з літарай Z. Гарачае каханне скончылася крыміналкай. У Віцебску кампанія выпівала ўначы на тэрасе мясцовай кавярні. Алкаголь скончыўся, некаторыя пайшлі купіць яшчэ, а на тэрасе засталіся мужчына і жанчына. Яны вырашылі скарыстацца момантам і пачалі любіцца проста на стале. Гэта заснялі і камеры відэаназірання кавярні, і здзіўленыя мінакі на свае мабільнікі. Вынік сумны. Жанчыну шукаюць, а мужчыну ўжо затрымала міліцыя. Яго вінавацяць у злосным хуліганстве, а пакаранне там аж да 6 гадоў калоніі. А ў Мінску п'яны тусоўшчык вырашыў пагаварыць з міліцыяй і, само сабою, нічым добрым гэта не скончылася. На вядомай сваімі барамі вуліцы Зыбіцкай малады хлопец заўважыў бусіка мапаўцаў. Ён пачаў у яго ламіцца, але дзверы былі закрытыя. Хлопец стукнуў па бусіку рукой, тут яго і затрымалі. Завялі справу за хуліганства. У СІЗА пакідаць не сталі, адпусцілі пад падпіску, але хутка юнака чакае суд, і ён можа сесці ў калонію аж на 3 гады. Дзікае здарэнне адбылося ў Ваўкавыскім раёне. У вёсцы Рупейкі дзеці прыбеглі да бацькоў і расказалі, што ў іх на вачах нейкі мужчына проста рукамі задушыў бадзяжнага сабаку. Бацькі звярнуліся ў міліцыю. Таго мужчыну хутка знайшлі. Аказалася, што гэта звычайны мясцовы жыхар. Раней праблем з законам ці судзімасцяў ён ніколі не меў. Патлумачыць, чаму ён забіў сабаку, мужчына не змог. Сказаў толькі, што ў яго здарыўся нейкі правал у памяці. Цяпер яму пагражае штраф альбо арышт. Чарговая ахвяра жніва. У Любанскім раёне загінуў 18-гадовы хлопец. Ён рамантаваў камбайн, але яго старэйшы напарнік як след не зафіксаваў механізм жняяркі. У выніку механізм упаў на юнака і яго забіў. Цяпер на яго напарніка завялі крыміналку за смерць чалавека па неасцярожнасці, а пакаранне там да 3 гадоў калоніі. Добры грыбны ўраджай прывёў да кур'ёзаў, як смешных, так і не вельмі. Напрыклад, пад Бабруйскам на лясных дарогах арганізаваліся сапраўдныя пробкі. Столькі жадаючых вырашыла раніцай наведаць лясы. Але не ўсе такія паездкі скончваюцца добра. Агулам на выходных у беларускіх лясах згубілася аж 10 чалавек. Таму нагадаем, што ў лес адзявайце не камуфляж ці стары шэры швэдар, а нешта кідкае, яркіх колераў, каб у выпадку чаго вас маглі заўважыць ратавальнікі. Спёка скончылася залевамі і сеціва поўніцца відэа з беларускіх гарадоў. У Брэсце рэкі.
У Мінску сапраўдны шторм, а ў Гродна моладзь не сумуе, а вось так забаўляецца проста пад дажджом. Дарэчы, будзе ліць яшчэ і сёння, але ўжо заўтра абяцаюць каля 20 градусаў і без ападкаў. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.